Пінчук Александр Коржыч пайшоў у войска ў сярэдзіне траўня 2017 году. Праблемы пачаліся праз некалькі месяцаў. Малады салдат прасіў родных і сяброў пералічыць яму на картку грошы. У верасні Александр расказаў маці пра паборы, а таксама пра тое, што больш не хоча плаціць сяржантам за магчымасць карыстацца мабільнікам, ахову і спакой. 3 кастрычніка цела Александра Коржыча з нацягнутай на галаву майкай і звязанымі нагамі знайшлі павешаным у падвале. Першая рэакцыя праваахоўных органаў і Міністэрства абароны была адназначнай – самагубства. Аднак ужо 10 кастрычніка ў частцы Коржыча пачаліся масавыя затрыманні сяржантаў, прапаршчыкаў і афіцэраў. Гісторыя дайшла да Лукашэнкі, які праз прэс-сакратара паабяцаў маці загінулага салдата знайсці і пакараць вінаватых. З'явілася нават петыцыя – збор подпісаў за адстаўку міністра абароны Раўкова. Аднак у выніку сваіх пасадаў пазбавіліся толькі кіраўніцтва часткі Коржыча ў Печах. У свайго чаргу следчы камітэт паведаміў пра новыя расследаванні ўсіх фактаў суіцыду ў беларускім войску за апошнія 6 гадоў. Следства ў справе аб смерці Александра Коржыча працягвалася каля 9 месяцаў. Першапачаткова ў справе было 16 абвінавачаных. Усе яны былі саслужыўцамі Коржыча. Сяржантаў, прапаршчыкаў і афіцэраў абвінавацілі ў злоўжыванні ўладай і перавышэнні службовых паўнамоцтваў. Тэрмін давядзення да самагубства з'явіўся ў справе Коржыча толькі ў канцы зімы. А ў красавіку следчы камітэт паведаміў, што абвінавачанні ў смерці салдата прад'явілі 3 сяржантам. Рэшту затрыманых пасля смерці Коржыча сяржантаў, а таксама прапаршчыкаў і афіцэра будуць судзіць за іншыя злачынствы. З высновамі следства катэгарычна нязгодная маці Александра Коржыча Святлана. Яна настойвае, што на лаве падсудных разам з сяржантамі павінна быць кіраўніцтва часткі. Святлана Коржыч перакананая, што яе сын стаў ахвярай забойства.